Ой, значит так. Бурые медведи кладутся на зиму у спячку. Это я докладно ведаю. А белые? Ой, я ж про гэта читал, але не запомнил. А ці будуюць белые медведи бярлоги? И гэтага не помню. Да что ж такое? Усё спачатку вучыць. Добрый вечер усім. О, калыханка пачалася. Прывітанне, сябры. Румал, Топа, ты за книжками нечакана. А што рабіць? У мяне адказнае даручэнне. От кого? И якое? Ай, ды настаўніца попросила мяне расказаць на занятках про бурых и белых медведяў. Чым яны падобныя и чым адрозніваюцца. Румал, якое цікавае заданне. И для цябе, медведзіка, напэўна, не складанае. Вось і я думаў, што спраўлюся хутка. Але Что, Але? ой, у мяне ў галаве чамусьці ўсё блытаецца. Бурые медведи с белыми. Ой, яны быццам здзекуюцца з мяне. Топочка, ты просто хвалюешься, тому не можешь засяродзіцца. Вядома, хвалююся. Уяўляеш, які будзе сорам, калі я пра сваякоў штосьці няправільна раскажу. З мяне ж усе смяяцца будуць. Ведаеш што, Топа? Ведаю. Зараз я буду чытаць усё спачатку. Ой. А ты, Рысечка, не перашкаджай, калі ласка. Пагуляць сёння не атрымаецца. Зразумела. Бедны Топа. Як жа мне яму дапамагчы? Румал, ідэя! Так, знешне белые медведи и мы, бурые, подобные, бо у нас агульны продак. А яшчэ мы з белыми сваякамі рознага колеру. Усё. Что далей? Не ведаю. Ёечки. Ой, няшчасная мишка. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Туп-туп. А хто тут плача, не гуляе і не скача? А это я? Мишка Топа? А вы, пробачьте, кто? Мішка, кажаш? Вось дык справы. Сваяка не пазнаў. Прывітанне. Добрый вечер. Вы белый медведь? Менавіта. Ого! И откуль вы до нас прибыли, паважаны? Ты сам выдатна ведаеш адкуль. Ваше место жыхарства – Арктика. Вам подобаются льдины. А мы, бурые, живем у лесах и не любим зиму. Ховаемся от яе, у бярлогі. Правильно, сваяк. Вось я прыбыў з Арктыкі. Хачу з табой паспаборнічаць. У чым? Прапаную пабегаць на выперадкі. Як лічыш, хто выйграе? На суше я. Мы, бурые мишки, можем бегать с хуткостью коня. А мы на сушы хутка пераграваемся, бо у нас вельмі цёплае футра. Сапраўды, вы больше не бегаете, а ходите пешшу. Затое вам няма роўных у воде. Упэўнены? Абсолютно. Белый мишка на латинской мове увогуле называется морский медведь. Як прыемна, што ты гэта ведаеш, Топа. Хуткость плавания у вас крыху большая, затое вы здольны пробыть под водой целых 2 хвилины и проплыть без отпочинку до 100
километров. Сапраўды, мы вядзём на палову водны лад жыцця. Зато и кіпцюры у нас, бурых медведей, даўжэйшыя. Гэта праўда. Не расстроивайтесь, свояк. У вас яны меньшие, затое вострэйшыя. Спецыяльна прыстасаваныя, каб перасоўвацца па лёдзе. І гэта ты ведаеш, Топа. А яшчэ у нас з вами аднолькавая колькасць зубоў. Целых 42. О, што здарылася, паважаны сваяк? Вам не цікава мяне слухаць? Вельмі цікава. Просто у вас у пакойчыку так горача. Мне тэрмінова трэба астудзіцца. А можа вам прынесці мороженое? Не, дзякуй, не трэба. Я лепш выйду на вуліцу. Сваяк, пачакайце, я з вами. Добрый вечер, гуделки-гляделки, мои милые. О, Надейка, салют. Прабач, мне трэба бегчы. Топочка, а куды на ноч гледзячы? Дагнаць сваяка. Ён толькі што тут быў. Але яму стала горача, і ён на вуліцу пабег. Тут быў твой сваяк, Мишка? Не просто Мишка, а белый. Мы з ім так цудоўна пагаварылі пра тое, чым падобныя і чым адрозніваемся. Як здорово! Але я не зразумела, адкуль у калыханцы ўзяўся белы мядзведь. І дзе наша Рыся? Яна даўно павінна быць тут. Ой, з Рысей непрыгожа атрымалася. Я над кніжкамі сядзеў і адправіў яе, каб павучыць у цішыні. Пайду паклічу яе і папрашу прабачэння. Як цудоўна, калі ў калыханцы ніхто не сварыцца. Зрабіў непрыгожы ўчынак, папрасі прабачэння, так і трэба рабіць. Рыся, адкуль у цябе вось гэта у пакойчыку? А ты сам не здагадваешся, сваяк? Ты мяне разыграла! Уяўляеш, Надейка, Рыся прыкінулася белым мішкам Ой. і з мяне пасмяялася. Ой, Рысечка, але навошта ты гэта зрабіла? Як навошта? Я ж табе дапамагла, Топа. Ты мне так цікава расказаў пра сваякоў, Грмаў. Значыць, ты гатовы да выступлення. Топочка, а да якога выступлення? Мне настаўніца даручыла падрыхтаваць расказ пра белых і бурых мядзведзяў. Я рыхтаваўся. Так. А тут прыйшла Рыся і мяне разыграла. Грмаў, ты не разыграла. Просто ты перастаў хвалявацца, калі думаў, што размаўляеш са сваяком. І ў цябе ў галаве ўсё разблыталася, Грмаў. Бачыш, Топочка, Рыся табе дапамагла. І як я цябе не пазнаў, Рыся. Я старалася. Нават не армаўкнула ні разу. Дякуй за дапамогу, сяброўка. А табе за цікавы расказ, Топачка. А зараз, мае маленькія, давайце глядзець мультфільм. А зараз усім час рыхтавацца да адпачынку. Бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі. І адпраўляемся у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі, Грмаў. Добраноч, сябры. Да пабачэння, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі,
рысе, на росе потухают зорки с плюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи.